Вечар добры, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Спадзяюся, вы не сумуеце з-за таго, што сёння увесь вечар ідзе дождж. Не, вось і цудоўна. Усе з добрым настроем сабраліся ля экранаў сваіх тэлевізараў, праўда? О, а вось Топы і Цёмы пакуль няма. А дождж, між іншым, усё ідзе, ідзе. Сябры, ведаеце, у народзе кажуць, што калі аблокі па небе плывуць нізка, то дождж будзе доўгім, а ў хуткім часе пахаладае. Уяўляеце? Ну, праўду кажуць ці не, я не ведаю. Час пакажа. О, а гадзіннік наш паказвае, што Топа з Цёмам вельмі спазняюцца. Чакайце, здаецца, ідуць. О, Ой, ну і надвор'е сёння. Бррр. Не кажы, ой. Ну, нарэшце з'явіліся. Вечар добры, дзетачкі, Ой, мае любыя прывітанне, дзядуля кветачкі. Дабрадзей. Ой, добры вечар. Ой, будзь здаровы, Цёма. Дзякуй. Ай-яй-яй-яй, не іначай пад дожджык трапілі. Ой, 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 ой. І парасоны, вядома ж, забыліся. А. Так мы ж не думалі. Так, а ён раптам як пачнецца. О. Ай-яй-яй, спужаліся. О, і такі моцны, Ну, моцны. нідзе не схавацца. Небаракі прамоклі з галавы да ног. А, і ўсё з-за яго гэтага непрыемнага дажджу. Вось, вось, і адкуль ён толькі ўзяўся? І не кажы, лепш бы яго ўвогуле ніколі не было. Вы так лічыце? Так, а то без перапынку. Кап ды кап, кап ды кап. Ні канца, ні краю не бачу. Ага, і як ён толькі туды ў неба трапляе? І галоўнае, навошта на нас падае? Вось гэта пытанні. З якімі я, калі хочаце, магу вам дапамагчы разабрацца. Дзядулечка, няўжо вы ведаеце адказ? Ведаю і магу з вамі падзяліцца. Не церпіцца паслухаць. Ага. Дамовіліся, тады пачынаем. Вось глядзіце, бачыце, з нагрэтага чайніка ідзе пара. О, паднімаецца ўгару. Ага, ажно да столі. І такое ж адбываецца на зямлі. Калі сонейка награвае ваду ў рэках, марах, акіянах і нават у лужынах, яна парай узнімаецца ў неба. Вось як! А чаму ж мы ніколі не бачым гэтую пару? Бо яна празрыстая. І што далей адбываецца? Там, высока ў небе, дзе марозна нават у летні дзень, пара ператвараецца ў кропелькі вады і збіраецца ў аблокі і хмары. Вось як! А мы лічылі, што аблокі мяккія і пушыстыя. Мы думалі, яны з ваты. Ды не, яны толькі падобныя на вату. А на самой справе гэта мноства драбнюткіх кропелек вады. Правільна, Цёма. Толькі потым яны збіраюцца ў вялікія кроплі. А, і іх у воблаку робіцца так многа, што яны ўжо не могуць трымацца ў паветры і падаюць на зямлю. Так і пачынае капаць дожджык. Так, менавіта. І чым больш гэтых кропель збіраецца ў небе, тым мацнейшы ідзе дождж. Ха, і тым мацней ён прамочыць усіх вакол. Ну-ну-ну, Топачка, дождж не для гэтага ідзе. Ну для чаго ж яшчэ? Каб мы скакалі пад ім па лужынах у гумовых ботах? Ці каб стаялі каля акенца і назіралі, як сцякаюць кропелькі па шкле. Сябры мае, ды калі б не было дажджу, наша планета ператварылася б у суцэльную пустыню, на якой немагчыма было б жыць. На самой справе? Так, бо перасохлі б усе вадаёмы, усе-усе расліны загінулі, дрэвы, кветкі. Усе-усе? Усе, бо я вам скажу, без вады жыццё немагчыма. А, толькі не гэта! Я хачу, каб усё заставалася. І я, таму, дзядулечка, перадай яму дожджыку, хай ідзе столькі, сколькі пажадае. Вось-вось, калі без яго ўсім так дрэнна. Так, а мы пачакаем, дома пасядзім, пагуляем у што-небудзь. А замест сонечка сонейка, у пахмурны дзень лямпачку ўключым. Ой, маленькія, засумавалі па прыгожым сонейку. Ой, вельмі. А я ведаю, як вам дапамагчы. Ось. Дзядулечка Дабрадзей, няўжо будзем маляваць? Так, сонейка. Клас! Эй, дзяўчынкі і хлопчыкі, вы таксама можаце намаляваць сабе сонейкі. Каб яны ззялі у вашых пакойчыках. А пачакайце, пачакайце. Што-што? А як жа мультфільм? Ой, ледзь не забыўся. Будзем глядзець і маляваць. Куфэрак чароўны, калі ласка, пакажы ўсім гледачам казку. Трэба ж, якое ў нас атрымалася вялікае і прыгожае сонейка. Галоўнае, яно наша, асабістае, калыханачнае. Ага, падабаецца? Пытайцеся. З гэтага часу нам любое надвор'е, хоць бы і што. Так, бо дзякуючы вам, дзядулечка Дабрадзей, у нашым пакойчыку у любы дзень будзе і цёпла, і І сонечна. сонечна. Рад быў вам дапамагчы. Ну, а зараз час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. Бывайце, мае любыя. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны.